Раз, два, три, раз, два, три. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Віншую ўсіх з першым днём зімы. Гэта такая цудоўная пара. Вакол прыгожа, сняжынкі, марозныя ўзоры, гірлянды. Ой, раз, два, три, раз, два, три. Ой-ой-ой-ой-ой, прывітанне. Топа, добры вечар. Станавіся са мной у пару. Станцуем сняжынкавы вальс. Вось яшчэ. Топачка, гэта вельмі прыгожы танец. Можа і так, але няма ў мяне часу тупаць. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А чым ты так заняты, Топачка? І чаму без настрою? Сёння ж цудоўны дзень, пачатак зімы. Нічога цудоўнага. Так, Топачка, хуценька расказвай, хто цябе пакрыўдзіў? Надзейка. Быць не можа. О, усе так кажуць, але на самой справе так і ёсць. Топачка, расказвай усё па парадку, з усімі падрабязнасцямі. Сёння Надзейка вадзіла мяне до зубнога доктара на праверку. Гэта цудоўна. Ніхто цябе не мог угаварыць пайсці да ўрача, а наша Надзейка змагла. Не перапыняй мяне, калі ласка, а то я не буду расказваць. Добра, добра, працягвай. Доктар праверыў мае зубкі. Сказаў, што лячыць пакуль нічога не трэба. Але забараніў есці цукеркі. А, вось яно што. Я ледзь не расплакаўся. А калі мы выйшлі, Надзейка яшчэ раз паўтарыла, што мне нават набліжацца да цукерак нельга. Вядома, ад іх твае зубкі стануць чорнымі і дзіравымі, а потым іх увогуле прыйдзецца вырваць. Тое ж самае мне сказала і Надзейка. Ну, і так сапсавала настрой. Лепш бы яна мяне да доктара не вадзіла. Што ты, Топа? Зубкі трэба берагчы і правяраць два разы на год, не менш. Я мог бы і пацярпець без салодкага. Але я ведаю, што ў Надзейкі у шафе ляжаць мае самыя любімыя цукерачкі. Топа, табе нельга. Ад адной цукерачкі нічога страшнага не здарыцца. Яночка, папрасі для мяне хаця б адну. Топа, што ты? Ні ў якім разе. Я не хачу, каб мой сябар страціў зубы. А яшчэ сяброўка. Таму я клапачуся пра тваё здароўе. Всё, я пакрыўдзіўся і пайшоў. Ну, Топа, за сваю любові да салодкага гатовы зубы страціць. Добры вечар, гудзелкі-глядзелкі, мае мілыя. Прывітанне, Надзейка, чарадзейка. Віншую цябе з першым днём зімы. І я цябе, Яначка. Такая прыгожая пара пачалася. Дрэвы пакрыты інеем, сняжок пад нагамі. Ой, мне ўжо не терпіцца пракаціцца на санках з гары. А я хачу на каток. Пойдзем разам? З задавальненнем. Прывітанне. Ой, добры вечар, снегавічок. Прывітанне. Рады бачыць цябе ў гасцях. І я рады бачыць вас. Так дзіўна. Снегу яшчэ зусім нямнога намяло, а такі прыгожанькі зляпіўся снегавічок. Беленькі. Ой, а вы там яшчэ доўга мяне абмяркоўваць будзеце? Можа, час пачастункаў надышоў? Нейкі дзіўны снегавічок. І мне так падалося. Я лічыла, што снегавічкі такія сціплыя. Дык будзе пачастунак. ратунак ці не? Я не магу доўга чакаць. Ой, у вас цёпла ў пакоі. Я магу хутка растаяць. Ой, нейкі голас знаёмы ў нашага госця. І мне так падалося. Быццам я з гэтым снегавічком нядаўна размаўляла. Паважаны снегавічок. А чым вы любіце частавацца? Салодкім магу столькі з'есці. Уау! Хвіліначку пачакайце, мы з Яначкай зараз вам пачастунак прынясём. А вы пакуль паглядзіце, якія ў нас ёсць цацкі. Мы хуценька. Мы хуценька. Ой-ой-ой-ой. Так нязручна быць снегавіком. Але што не зробіш дзеля таго, каб атрымаць салодкае. Ой, цукерачкі мае любімыя. Ням-ням-ням-ням. Наш снежны гость. Частуйцеся, калі ласка. Смачна есці. Ось. А што гэта вы мне прынеслі? Усё, як вы прасілі. Салодкае. Салодкі яблычак, груша, вінаград. А няўжо у вас няма іншага пачастунку? Паважаны госць, калі вы галодны, я магу прынесці суп, дранікі з мясам. О, не-не-не-не-не. Гэтага мне не трэба. Я ж прасіў салодкае. Самая салодкая садавіна перад вамі. Ды яшчэ такая духмяная. Не, такое самі ешце. Ну, няўжо вы не маглі прынесці мне цукерак? Тых, што ляжаць у шафе Надзейкі на верхняй палічцы справа. Ой, На верхняй палічцы справа? Паважаны госць. Адкуль вы ведаеце пра цукеркі? Ці не бачылі вы, як Надзейка іх туды клала? Ну, А ці не то паперад намі? Толькі ў снежнай шубцы. О, не-не-не-не. Я не топа, я снегавік. Ну, снегавік дык снегавік. Але, паважаны наш снегавік, мы будзем частаваць вас толькі карысным салодкім, каб вы не сапсавалі свае зубкі. Дзякуй. Але тады я пайду у іншыя госці. Можа, там мяне пачастуюць цукерачкамі. Ой, не вельмі ветлівы снегавічок да нас завітаў. Надзейка, але снегавікі любяць садавіну ды гародніну. Так, і зубкі свае не псуюць цукеркамі. О, Прывітанне. Прывітанне, Топачка. А дзе ж ты быў? Тут да нас госць снегавік прыходзіў. І нам падалося, што гэтым снегавічком быў ты. А, ну, Топа быў. Быў. Ой, думаў, вы не здагадаецеся. Топачка, мы цябе так даўно ведаем і пазнаем нават у шубцы снегавічка. Ай, І зубкі псаваць цукеркамі не дазволім. Зразумеў. О, дайце тады самы салодкі яблычак. Калі ласка, Топачка. А зараз давайте мультфільм глядзець. А зараз, мае маленькія, час рыхтавацца да сну. Ой, абавязкова пачысціце зубкі. Ой. Памыйце тварыкі і бяжыце ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Салодкіх сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі. Казкі ўсе пахаваны пад падушкі, спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы.